слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Знутры наружу». Вы сустракалі людзей патрабавальных да іншых і паблажлівых да сябе. Такія ёсць у нашым грамадстве, нашых цэрквах і нашых дамах. Адзін брат жаліўся, як шмат вакол мяне людзей, у якіх высокая планка да іншых і нізкая да сябе. Нядаўна мая жонка назвала мяне фарысеем. Прычына, я спытаў, чаму яна ў сямейнай групе не вылучае коскамі зварот. Раз цябе раздражняюць такія дробязі, ты законнік. Сапраўды ёсць над чым задумацца. Нават Хрыста атачалі рэлігійныя людзі. Адны верылі, што дасканалае выкананне закона Маісея можа прывесці да праведнасці. Другія прапаведавалі перавагу закона Маісея. Трэція – сістэму каштоўнасцяў, заснаваную на законе. Але ўсё, што яны казалі, не адпавядала намерам Бога. Чаму нашы тэорыі нас падводзяць? Прачытаем разам пасланне да рымлянаў, 2 раздзел і пашукаем адказы. Вось ты завешся юдэем і супакойваеш сябе законам, і хвалішся Богам, і ведаеш волю ягоную, і выпрабоўваеш, што лепшае, будучы навучаным у законе. І ты перакананы пра сябе, што ты правадыр сляпых, святло тых, што ў цемры, выхавацель неразумных, настаўнік немаўлят, які мае ў законе выгляд ведання і праўды. Пасланне да рымлянаў, 2 раздзел, 17 па 20 вершы. Першае. Сапсаваныя думкі. Павел размаўляе з умоўным суразмоўцам. Ён высокага меркавання пра сябе. Ён у лепшым становішчы, чым іншыя. Ён духоўная эліта. У гэтага чалавека ключы, паролі, мапа. Ён святло для непісьменных, неадукаваных і слабых духоўна. Сапраўды, пісанне святло для жыцця. Вось толькі лічыць сябе кімсьці і быць ім розныя рэчы. Прорва паміж словамі і жыццём – гэта трагедыя. Шматлікія юдэі часоў апостала Паўла – гэта яскравы і негатыўны прыклад таго, як самае карыснае святое пісанне бескарысна. Вердыкт – сапсаваныя думкі. Яны вядуць нас да наступнага. Другое – сапсаванае жыццё. Дык ты, вучачы другога, не вучыш себя самога. Абвяшчаючы не красці, крадзеш, кажучы не чужаложыць, чужаложыш, брыдзячыся ідаламі, чыніш святакрацтва. Ты, які хвалішся закона, праз парушэнне закону Бога зневажаеш, бо праз вас на імя Божае блюзніцаў паганаў, як напісана. Рымлянам 2 раздзел з 21 па 24 вершы. Як мы казалі раней, вестка і веснік адрозніваюцца. Словы могуць быць поўнымі, а жыццё пустым. Вельмі падобна на паветраны шарык ці мыльную бурбалку, іголка і палец, шматкі і пырскі. Дзіўная справа. Людзі адчуваюць сваю адказнасць вучыць іншых, але не жыць, як прапаведуюць. Быць святлом для іншых народаў – ідэя, якая праходзіць чырвонай ніткай праз стары запавет. Гэта галоўная місія, ускладзеная Богам на абраны народ. Іспыт правалены. Больш таго, Павел слоў не падбірае. Ён вінаваціць юдэяў у блюзнерстве, рабаванні храмаў. Ён пералічвае самыя страшныя грахі – крадзеж, пралюбадзейства, ідалапаклонства. Ведаеш, але не жывеш, а таму імя Божае не ўслаўляецца, а ганіцца. Сапсаваныя думкі, сапсаванае жыццё. Галоўны вынік – трэцяе – сапсаванае сэрца.
Бо абразанне карыснае, калі выконваеш закон, а калі ты парушальнік закону, абразанне тваё сталася неабразаннем. Дык калі неабрэзаны захоўвае пастановы закону, ці не залічыцца яму ягонае неабразанне за абразанне, і неабрэзаны паводле прыроды, які спаўняе закон, будзе судзіць цябе, парушальніка закону, які з літарай і абразаннем. Бо не той юдэй, хто гэтакі яўна, і не тое абразанне, якое яўнае на целе, але хто ва ўтойнасці юдэй, і ў якога абразанне сэрца духам, а не літарай, такому пахвала не ад людзей, але ад Бога. Рымлянаў 2 раздзел з 25 па 29 вершы. Павел выдатна ведаў афарызмы рабінаў. Сам быў з гэтага асяроддзя. Яны казалі: абрэзаныя не ідуць у гіену, і абразанне выратуе Ізраіль ад гіены. Павел кажа, што ніякія рэлігійныя рытуалы нам не дапамогуць. Яго формулы проста зразумець. Абразанне мінус непаслушэнства раўно неабразанне. Неабразанне плюс паслухмянства раўно абразанне. Праблема заўсёды ў сярэдзіне. Бяда, калі ў нас неабразанае сэрца. Таму пра новае сэрца і новае жыццё, а значыць пахвалу ад Бога, шмат напісана як у старым, так і новым запаветах. У прачытаных тэкстах гучны заклік Паўла. Язычнік, паглядзі ў сэрца. Юдэй, паглядзі ў сэрца. Хрысціянін, паглядзі ў сэрца. Таму што наша жыццё знутры наружу. Вы спытаеце, якое стаўленне маюць да мяне разважанні апостала Паўла наконт закона і абразання? Іншая культура, нас падзяляюць тысячагоддзі. Мы жывем у сучасным грамадстве. Яго вынікі, дарэчы, вельмі сучасныя. Юдэі разлічвалі на сваю выбранасць, веданне закона і абразання. На што разлічваем мы? На прытрымліванне традыцыям, прыналежнасць царкве, хрышчэнне, пакаянне, дабраславенне. Сапраўднае юдэйства ці хрысціянства утоенае. Сапраўднае абразанне ці прыналежнасць царкве у сэрцы. Сапраўдная ўзнагарода ад Бога. Да такіх высноваў прыходзіць Павел. Што ж нам рабіць, калі сапсаваныя думкі, жыццё, сэрца? Ёсць 2 шляхі. Першы шлях – бегчы ад Бога. Так паступіў Каін. Да забойства Авеля Бог праводзіў з ім сеанс душпастарства. Ён жадаў паказаць яму, што прычына незадаволенасці не ў навакольных людзях, не ў дарунках, а ў тваім сэрцы. Грэх ляжыць пры дзвярах, да цябе пацяга яго, але ты павінен панаваць над ім. Як панаваць? Прызнаць праблему і не адкрываць дзверы. Але без Бога гэта не атрымаецца. Гэты чалавек не паслухаўся і апынуўся ў зямлі нод, зямлі збеглых ад Бога. Не веру, што такія людзі шчаслівыя. Другі шлях – слухаць Бога. Прыгадаем Ноя. Гэта нашчадак Сіфа, пачынальніка лініі, ад якой нарадзіўся Хрыстос. Быццё 6-9 раздзелы пра выратаванне Ноя і гісторыю паслухмянства і стараннасці гэтага чалавека. Усё, што казаў яму Бог, ён выканаў. Ной знайшоў ласку ў вачах Господа. Ной быў чалавек праведны і беззаганны ў пакаленні сваім. Ной хадзіў з Богам, чытаем у 6 раздзеле кнігі Быцця. Ён быў праведны, адказваў на чаканні Господа. Ён быў беззаганны, быў заўсёды аднолькавым. Ён хадзіў з Богам, імкнуўся дагаджаць яму. А яшчэ мы не чуем слоў адное – маўклівае паслухмянства. Калі прыйшлі воды патопу, Бог зачыніў дзверы каўчэга выратавання. У гэтым самая вялікая мілата. Я не глядзеў фільм, заснаваны на рэальных падзеях пра ваенных лётчыкаў. Запомніліся словы камандзіра, малодшаму па званню. Войны праходзяць, і людзі забываюць нават тых, хто здзяйсняў подзвігі і атрымліваў узнагароды. Запомні, самая галоўная бітва – быць годным чалавекам. Я слухаў і думаў, у чыіх вачах? Сваіх? Чужых? Божых? Дазвольце Пісанню сёння прасканаваць ваша сэрца. Не бяжыце ад Бога, калі знойдзеце яго сапсаваным. Бяжыце да яго за вылячэннем і паслухмянствам. А зараз пытанне да кожнага. Калі наша жыццё знутры наружу,
тады, у якім стане наша сэрца. Любов Христова, яна як сонца, што зяе ў небе над сёй зямлёй. Любов Христова, што параўнацца змагло бы ў свеце з любов'ю той. Любов святая, любов Христа, яна заўсёды са мной была. Калі ж я падаў, пяшчотна падымала і зноў да неба мяне вяла. Калі ж я падаў, пяшчотна падымала і зноў да неба мяне Христова. Там на Голгофе помер Збавитель за грешных нас. Любов Христова по путах тяжких от страшной доли Христос нас спас. Любовь святая, любовь Христа, яна заўсёды со мной была. Калі ж я падаў, пяшчотна падымала і зноў да неба мяне вяла. Калі ж я падаў, пяшчотна падымала і зноў да неба мяне Христова. Яна і сёння да Бога кліча: прыйдзі цяпер, прыйдзі к Ісусу, спяшайся хутка, пакуль адкрыта да Бога дверь. Любовь святая, любовь Христа, яна заўсёды со мной была. Калі ж я падаў, пяшчотна падымала і зноў да неба мяне вяла. Калі ж я падаў, пяшчотна падымала і зноў да неба мяне На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.